Вітаю ўсіх у студыі Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, у нас у студыі доктарка гуманітарных навук, гісторык, вядоўца праграмы «Інтэрмарыум» на Белсаце Наста Ільіна. Добрый дзень, Наста. Добрый дзень, усім прывітанне, усім слухачам Еўрарадыё. Так вот прафесійна пачалі, нават ледзь не перахапілі ініцыятыву у мяне ўсё ж таки вядоўца праграмы на Белсаце, але у дадзеным выпадку, нягледзячы на тое, што я з вялікай павагай стаўлюся да Насты як да вядоўцы праграмы на Белсаце, як да каляжанкі і як да сяброўкі, але ў дадзеным выпадку вы мне цікавыя як гісторык найперш і доктарка гуманітарных навук. Давайте як гісторыка мы зараз вас скарыстаем для нашага эфіру. Сітуацыя з гэтымі судамі над памерлымі, якія зараз ладзіць так званая генпракуратура ў Беларусі на чале са шведам, іх спробы знайсці, прычым у акрэслены перыяд часу геноцид беларускага народа. Вот там перад і пасля не, а вось вот пэўныя межы. Што за гэтым стаіць? Як вы ставіце, як вы успрымаеце гэтыя ўсе дзеянні? Ну, відаце, у гісторыі гэта ўжо было. У гісторыі няма нічога новага, і былі такія падзеі, калі ўжо пахаваных па-прымскіх выкопвалі, вось, садзілі іх на троны, ўжо мёртвымі судзілі, а потым выкідвалі ў Цібар. Вось прыблізна гэтым самым займаецца і прокурор швед. Мне падаецца, што тут пытанне, у такіх выпадках, я кажу, пытанне не да гісторыкаў, тут пытанне да псіхіатраў. Таму што, магчыма, гэта нейкія такія траўмы ўжо сацыяльныя ці там псіхалагічныя, калі злачынца робіць злачынства, ён спрабуе гэта неяк схаваць, неяк хутчэй апраўдаць сябе. Калі адбываецца геноцид беларускага народа цяпер і праводзіцца ён акурат рукамі гэтых карнікаў, у тым ліку і беларускай пракуратуры, то вось яны неяк хочуць так адказнасць з гэтага перанесці на кагосьці іншага. Вось геноцид-то яны робяць, так, але вось прабуюць яны патлумачыць той, што геноцид вось тады адбываўся і гэтак далей. Магчыма, гэта проста чарговы артыкул, па якім можна судзіць беларусаў, нават за думкі, не толькі за дзеянні. Усё мусіць быць так, як ім падаецца, паводле тых рамак і тых правілаў гульні, якія яны сябе акрэсліваюць. Гэта ганебна, таму што гісторыі ў гэтым мала. Такія рэчы, вось, скажам, у Польшы ёсць так інстытут нацыянальнай памяці, які сапраўды выносіць пэўныя выракі, так вось тым, скажам, партызанам пасляваенным, якія ладзілі геноцид, можа, яны гэта падглядзелі, так? Але, прынамсі, калі гэта адбываецца ў Польшы, то як бы верыцца ў чысціню навукі, так, што гэта не палітычная замова. Навошта ім трэба, і хто гэта замовіў, ну, гэта пытанне не да мяне, гэта хутчэй да прокурора шведа, але мне падаецца, у Новай Беларусі да прокурора шведа, да не толькі, у нас будзе вельмі шмат пытанняў. Наста, тым не менш, я разумею, што ў прынцыпе адна з функцый генпракуратуры, пракуратуры ўвогуле гэта нагляд за так званымі сілавымі органамі. Безумоўна, сёння наглядаць за правамернасцю і выкананнем законаў губазікам, там амапам, собрам ці яшчэ кім-небудзь, ну как-то вот не с рукі пракурорскім, і таму вызваліліся рэсурсы, а трэба чымсьці займацца, таму вот нешта там выкопваюць. Тым не менш, калі падыходзіць, ну, как бы так глобальна, ну, спрабуюць жа ж разабрацца са сваёй гісторыяй вот і ў Польшчы, і ў Ізраілі, да прыкладу, там і іншыя народы, і ну, как бы вызначыць нейкія злачынствы, якія супраць нацыі былі здзейснены, назваць імёны злачынцаў, вынесці, ну, нейкі, калі ўжо не прысуд, то вердыкт, вот, ну, нейкая, такую, умоўна кажучы, праца над памылкамі у гісторыі праводзяцца, ну, ці там вызначаюцца нейкія прыярытэты. Чаму тут мы вот так скептычна ставімся? Ну, ведаеш, просто перыяд Другой сусветнай вайны ў Беларусі быў заўсёды ідэалізаваны. Гэта была такая вось інструмент дзяржаўны. Мне здаецца, усе апошнія гады
Вось таму як бы няма гэтага даверу. У нас заўсёды гісторыя другой сусветнай вайны, прычым я вось кажу гісторыя другой сусветнай вайны. Гэта я тут так кажу. У Беларусі ж гэта так не кажется, гісторыя другой сусветнай вайны. Кажется, вялікая чыны і так далей. І вайна там пачалася не ў 39-м, а ў 41-м, так. Яна заўсёды выкарыстоўвалася для вось такога фармавання пэўных ідэалаў, так. І казаць мы пра яе мусім так у Беларусі, як гэта патрэбна дзяржаве. Таму гэта ўзнікаюць вельмі вялікія ўзнікаюць пытанні. Я ввогуле вельмі вялікія ўзнікаюць пытанні да ўсёй гістарычнай навукі. Гістарычная навука у Беларусі выкарыстоўваецца як інструмент палітычны, ён выкарыстоўваецца як інструмент ідэалагічны, ён выкарыстоўваецца для того, каб выхаваць правільных грамадзянаў. Я ўвогуле, ведаеш, ведаючы тэму, на якую ты мяне запрашаеш, я так трошкі як бы адштурхнулася, паглядзець гэтага трошкі так з вышыні палёту. Нам увогуле дзяржавам, нацыям, якія фармаваліся ў 19 стагоддзі як нацыі, якія пасля гэтага былі пад акупацыяй камуністычнай, там бальшавіцкай, савецкай акупацыі, такім ось траўмаваным нацыям, вельмі складана не то што дамаўляцца паміж сабою, так, але спакойна, аб'ектыўна глядзець на сваё мінулае. Мы ўсё роўна спрабуем нешта як бы вось паказаць гэта ў такім ключы, як патрэбна гэта нашай дзяржаве. Калі гэта гісторыя Украіны, яна будзе вось так, як толькі патрэбна украінцам, калі гісторыя Беларусі так, як патрэбна беларусам, у дадзеным выпадку як патрэбна рэжыму, гісторыя Польшы таксама так трактуецца, Літвы. Ёсць у гэтым нейкае выйсце, што без лішніх эмоцыяў спакойна, без вось такога перацягвання каната ці там коўдры на сябе, робяць прадстаўнікі англасаксаў, так. Вось калі гэта нейкі брытанскі навуковец, калі гэта амерыканскі навуковец, ён без лішніх гэтых эмоцыяў спакойна піша пра нашу гісторыю. Гэта пэўнае, у нашым выпадку гэта пэўнае выйсце. Вось дастаткова паглядзець на кнігі Тімоті Снайдера ці там іншых навукоўцаў, і як бы ўсё спакойна кладзецца па паліцах і на свае месцы. Прычым Тімоті Снайдер, ён спакойна напісаў і гісторыю Великого княства Літоўскага Рэчы Паспалітай, дзе галоўную ролю як бы паказаў, што беларусы таксама там былі у ВКЛ, так, і спакойна чытаецца, вельмі прыемна чытаецца, без навуковых гэта чытаецца. Ён таксама Уже ён патрапіў пад уплыў гэтых ліцвіністаў? Нет, ён не патрапіў пад уплыў ліцвіністаў, ён усім там дае належнае месца, ён проста не адмаўляе, што Великае княства Літоўскае гэта таксама была дзяржава і для русінаў, і для жмудзінаў, як бы у гэтым рэчышы. Ён таксама, ёсць яго скрываўленыя землі, пра якія ён напісаў пра падзеі тут падчас другой сусветнай вайны, і апісаў усе гэтыя кашмары і генацыды, якія здзяйсняліся, але без такіх, ведаеш, без такіх ярлыковых штампаў, так, вось накшталт, вось гэта ахвяра 100%, а гэта кат 100%, так. Што паміж сабой все не могуць падзяліць вось тыя народы, якія блізкія самыя, і ім гэта все яшчэ баліць і крывавіць. Дарэчы, калі вот узгадаў я ці ўставіў так да места ці не да места пра ліцвіністаў, наколькі гэта сапраўды, адкуль гэтая ўзялася праблема? Вот вы зразумелі, як гісторык можете мне патлумачыць, вот не было, ўсё было спакойна, і раптам аднекуль, прычым на ўзроўню, што там это нават нейкая пагроза для нацыянальнай бяспекі, выскачылі нейкія літвіны. Што гэта, адкуль гэта, ці ёсць пад гэтым нейкая глеба? Як-то яцвягі выйшлі з лесу, вось ніхто не ведаў, дзе яны жывуць. Я думаю, гэта пытанне зноў ж такі не да гісторыкаў. Гэтым разам я скіроўваю... Як гісторыкам зручна быць, да? Гэты раз скіроўваю не да гісторыкаў, не да псіхіатраў, як сказала. Гэтым разам, я больш скіравала бы гэта да палітолагаў, тое, што адбываецца цяпер, бо
Але гэта комплекснае пытанне. Тут нельга так взяць і просто сказаць, што вось гэта адбылося сёння. Я бы хутчэй тут зрабіла нейкі такі гістарычны паралелі. Для мяне выкарыстанне таго, што нібыта беларусы крычаць, што Вільня наша, гэта тое самае, як сказаць, што Крым гэта Расія. Ну, Крым же гэта не Расія, таму Вільня не беларуская сёння, таму што мы, беларусы, паважаем межы незалежных дзяржаў. Мы, як Беларусь, паўсталі, таму што нашы дзяржавы былі міжнародна прызнаны. Таму вельмі вялікая пашана ў нас да Літвы, у яе дзяржаўных межах. Гістарычна складвалася так, што так сапраўды каля Вільні, нават калі мы глядзім перыяд міжваенны, беларускае насельніцтва яно не столькі ў горадзе жыло, колькі яно жыло на Віленшчыне каля Вільні. Так. У горадзе жылі тых ж самае габрэйскае насельніцтва, там польскае, гэтак далей. Усё змянілася пасля Другой сусветнай вайны, вось этнічны нацыянальны складнік, але межы не парушаныя. І калі вось зараз адбываюцца такія ўкіды, я таксама магу гэта параўнаць, як, ведаеш, зараз дыскусія пра Кіеўскую Русь. Так? Вось Расія кажа, не, это ж Кіеўская Русь, гэта мы, гэта наша. Вось. Ну, давайте не будзем себе паводзіць так, як расейцы, таму што мне падаецца, акурат Крэмль вось і займаецца гэтым укідамі, і гэта выкарыстоўвае, каб нас паміж сабой рассварыць. Мне вельмі вялікая павага да літоўцаў. Я заўсёды, калі гляжу на гэтую малую краіну, я заўсёды не магу зразумець, адкуль вось гэта, ну, пыха, гэта ў пэўным сэнсе як бы кепскае слово, але вось гэты гонар, гэта упартасць, трыманне свайго. Мне вельмі вялікая павага да Ландсбергіса, так, і за ўсю тую ахвярнасць, які паклаў літоўскі народ на пачатку 90-х гадоў, і вельмі вялікая павага і да ўнука Ландсбергіса, які зараз з'яўляецца міністрам замежных спраў. Гэта, ведаеш, у нас ёсць вялікае шчасце. Я вось так назіраю, у нас такія цудоўныя суседзі. Мне просто гонар як бы і за літоўцаў, мне гонар і за палякаў, у мяне гонар за украінцаў, як яны зараз змагаюцца, як палякі шануюць сваё, як яны ва ўсіх складаных гістарычных гэтых сітуацыях трымаліся і змагаліся за сваю краіну. Я ўсё так сядзела і думала, што ж мне усе гэтыя так нацыі падабаюцца, што ж у мяне у кожнай можна знайсці вось у украінцаў гэты казацкі дух, які сёння вось гістарычны, як ген сплыў, гэтак далей. Я адказала сабе на гэта пытанне, я знайшла адказ. Ведаеш, справа ў тым, што мы сапраўды з аднаго дома. Мы з дома Рэчы Паспалітай Вялікага княства Літоўскага. Гістарычна мы, я не скажу, мы адна дзяржава былі шмат стагоддзяў, у якой мы былі разам, у якой вольнасць і свабода была не на апошнім месцы, як пасля ці падчас камунізму, ці пасля, у якой мы фармаваліся як народы, як нацыі, маючы вось гэту свабоду, таму у нас вось гэты ген ёсць у кожным народзе, і кожны народ гэта сапраўды вялікая скарбонка. І я не магу зразумець, чаму мы не можам у пэўным сэнсе пабачыць вось гэтую нашу каштоўнасць, так, вось гэта міжмор'е, вось гэты інтэрмарыум, што мы настолькі мала ведаем адзін пра аднаго. Я часам, ведаеш, стамлялася украінцам тлумачыць, наколькі мы блізкія і чаму вы намі не цікавіцеся. Вы толькі пачалі заўважаць Беларусь, калі з тэрыторыі паляцелі ракеты. Дзе ўсе гэтыя 30 гадоў было? Да? Чаму вы ніколі не заўважалі, наколькі блізкія нашыя мовы? Чаму вы ніколі не задаваліся пытаннем, чаму яны блізкія гэтыя мовы, што мы русіны? Як мы былі ў адной дзяржаве, нашы мовы сапраўды ў дзве пачалі падзяляцца толькі 16 стагоддзя пасля Люблінскай уніі. З палякамі, ведаеш, я калі прыехала сюды як студэнтка ў Польшу, я прыязджаю і чытаю там вуліцы не Куйбышева, там я не еду не Дзяржынскага, так, а я бачу нармальныя назвы Міцкевіча, Касцюшкі, кожная другая. Я адчуваю сябе дома, таму што Рэч Паспалітая гэта наш агульны быў дом. І я зараз не кажу пра нацыянальнасці гэтых герою, таму што пытанне нацыянальнасцяў гэта пазнейшы перыяд да 19 стагоддзя, разам мы жылі куды раней, так. Я кажу нават пра тое, што зараз ёсць такі гісторык, здаецца, Анджэй Закшэвскі, які польскі гісторык, які нават акрэсліў такую
палітычную нацыю як рэчапаспаліцянін, так, рэчпаспаліцянін. І як бы, ну, гэта і прыкольна, але у гэтым нешта ёсць, таму што мы настолькі былі адарваныя ад гэтай зямлі, ад гэтых сувязяў паміж сабой і кінутыя ў расійскую імперыю, кінутыя аўстра-венгерскую імперыю, тую прускую, што мы, а потым гэты камунізм, што мы забыліся, наколькі мы блізкія адзін аднаму. Тое ж самае, ведаеш, з гэтым літвінізмам. Мне вельмі баліць вось тое, што нас спрабуюць, ўсё ж такі, я лічу, нас спрабуюць сабой перасварыць, калі мы не даведаліся яшчэ нават адзін пра аднаго, хто мы, як суседзі. Таму што, окей, мы русіны, беларусы, мы былі ў Вялікім княстве літоўскім, статуты былі на нашай русінскай мове, но неяк гэта адбылося. Нам тады не перашкаджала, што нашыя князі, ну, назовем іх, каб было прыемна літоўцам літоўцы, так, але ўсё ж такі, можа, яны былі больш там жмудзіны і гэтак далей, вось у тых, як тады называліся тыя балскія племёны. Нам тады гэта не перашкаджала не то што суіснаваць, будаваць моцную дзяржаву. Нам заўсёды перашкаджаў толькі адзін чыннік, так, куды Альгерд хадзіў, вось літоўскі князь, і паліў, так, нам заўсёды перашкаджала Масква. І яна нам заўсёды і цяпер перашкаджае. І нам трэба дамовіцца, і пэўны такой ізаляцыянізм літоўцаў, ён шкодзіць у першую чаргу як бы ім самім, таму што, окей, мы русіны, але мы з табой ведаем, што мы такія, ведаеш, славяне на балцкім субстраце. Так, у нас все роўна гэта стагоддзямі разам неяк фармавалася, і ментальнасць у нас в пэўным сэнсе ў чымсьці падобная да ўкраінцаў, у чымсьці падобная да палякаў, у чымсьці падобная да літоўцаў. Таму, я не ведаю, нам трэба адкрывацца адзін да аднаго. Я калісьці ў нейкай дыскусіі уляпалася, я люблю ў каментарах уляпвацца, так, я ўсё ж такі дзесьці уляпалася ў гэтай ліцвінскай дыскусіі у кагосьці ў каментарах, і прыйшлі літоўцы, штосьці мне пачалі тлумачыць, што вось мы спалілі іх крыніцы пісьмовыя, якія былі на іх мове напісаны. Ну, это вельмі дзіўна прагучала, для мяне это просто як пярун з яснага неба. Да не было такога ніколі, чаму яны жывуць в такіх перакананнях, я не ведаю. Ну, так і не тлумачаць, чаму статуты напісаны на старабеларускай ці стараўкраінскай мове. Вось. Таму што першая крыніца была напісана на літоўскай, это знішчылі. Я не ведаю, но штосьці там мы пазнішчалі. Я так і не зразумела, што мы пазнішчалі. Я ведаеш, патлумачыла, і мяне пачулі, гэта было самае адзінае. Не забірайце вы у беларусаў пэўную ностальгію і візію таго, што яны таксама частка Вялікага княства літоўскага. Таму што гэта фармуе нацыю, гэта сфармуе гэтых грамадзянаў як частка Еўропы. І вы маеце свой ВКЛ, сваю Еўропу ад мора да мора, прынамсі ментальную. Вы не маеце тут адразу там за мяжой, дзе ўжо Беларусь, рускі мір. Іначе вы там будзеце мець рускі мір. Іначе вы аддаеце гэта ўсё як бы Крамлю. Ну, здаецца, мяне пачулі. Ну, а датычна, што там чыя вільня, гэта сапраўды як бы балючая для іх тэма, таму, можа, яны так... Для нас яна не балюча, бо іх вільня. Я не ведаю, нам не баліць. Мы, наадварот, неяк заўсёды казалі, дзякуй Богу, што яны яе атрымалі. Хай яны ўжо зразумеюць, што гэта наша такая як культурная сталіца, як там, не да, Мекка нейка, такой вот сентымент, а не тэрытарыяльная належнасць, таму што яны яе захавалі, таму што іх фары Вітаўта, як нашы, не ўзрываліся, так? Яны захавалі вільню. Беларусы б, на жаль, савецкія беларусы б яе б такое не захавалі. Так, там гучыць літоўская мова, але б калі былі б, ну, на жаль, ну, будзем шчырыя, калі б былі б там беларусы, вось у Вільні, то гучала бы расійская мова. Але трэба адкрывацца адзін на аднаго і разумець, што як бы, ну, мы частка ўсяго гэтага. Не можна так сказаць, што вось гэта мы, таму што мы былі такія вот крутыя. Мне штосьці там тлумачылі, я кажу, господи, нащо вы думаеце, што імперыя ад мора да мора можна трымацца нейкім такім вось, ну, малым народам. Нешта патлумачылі, нейкія тлумачэнні таксама былі, ну, в такое, канешне, слаба верылася, але тут я, канешне, больш як папуліст гістарычны выступаю, чым як даследчык. Не зусім гэта
мой перыяд тое, што я даследую, але тэма відавочная, таму што яшчэ літоўцы яны заўсёды не хацелі дыскутаваць і не хочуць, на жаль, працягваць навуковую дыскусію. Вось гэтай дыскусіі яны мусяць быць у плашчызне выключна прасторы навуковай, а не ў палітычных. Польскі гісторык Анджей Камінскі вельмі даўно, это былі пачатку нулявыя, гэта польскі гісторык, ён захацеў напісаць агульную гісторыю, агульную гісторыю пра тое, што каб селі два даследчыкі літоўскія, напісалі падручнік гэтага перыяду, два даследчыкі беларускія, здаецца, з беларускага боку быў спадар Сагановіч і Захар Шыбека, два даследчыкі польскія. І вось они напішуць такіх 6 томов, умоўна кажучы, вось гэтай гісторыі. І што ты думаеш? Напісалі ўсе, акрамя літоўцаў. А это гадоў 20 таму назад, можа, трошкі меней, да. Я ў сваю праграму скарыстаюся магчымасцю, калі ўжо так лісвянізм цікавіць, я сапраўды таксама хачу пагаварыць пра Вялікае княства Літоўскае, але я не хачу размаўляць пра тое, чыё гэта было Вялікае княства Літоўскае. Хачу ў сваёй праграме размаўляць пра тое, чым было Вялікае княства Літоўскае. І традыцыйна мы у нашу праграму мы запрашаем гасцей з розных краінаў рэгіёна, безумоўна, мы ў першую чаргу звярнуліся да літоўскага боку, як вы без Літвы. Шэраг прозвішчаў прафесароў, да якіх мы звярталіся, табу, яны не размаўляюць, яны не размаўляюць ні з беларусамі, не ведаю, на нейкіх канферэнцыях з палякамі, я, канешне, бачыла, так, і ніколі не адгукаюцца і не размаўляюць. Я запрашаю яшчэ раз, можа скарыстаецца, думаю, у каментарах я пабачу, будуць прадстаўнікі літоўскага боку, калі ласка, удзельнічайце, тлумачце нам вашу пазіцыю, але я думаю, што мы мусім прыйсці да нейкага кансэнсуса, да. З іншага боку, паглядзі, я гляджу, мы з аднаго дому, палякі, украінцы, сучасныя, літоўцы, беларусы, калі браць пэўны час гістарычны таму, былі пэўныя такія непаразуменні, нават пэўныя канфлікты паміж украінцамі і палякамі, ці палякамі і украінцамі, паміж літоўцамі і украінцамі. Што-то там дзялілі. З адной ад сям'і, з аднаго дома, як ты кажаш, выйшлі. І толькі беларусы. Недзе так збоку ад гэтых братэрска-сястрынскіх сварак стаялі, і такое, там нешта забралі нашага Касцюшку, Манюшку там і астатняга, забралі і забралі, там забралі пагоню, забралі і забралі, а мы тут пастаем. І нарэшце, как-то і мы тут упісаліся і ўлезлі ў гэтыя дыскусіі, і таксама, можа, пасталелі, ці, можа быць, зразумелі, што трэба неяк і сваё за та самае адстойваць, ці, можа, нарэшце нас заўважылі. Ведаеш, мне здаецца, заўважалі нас заўсёды і хутчэй так, ведаеш, негатыўна ў сэнсе баяліся. Я гэтых страхаў, я лічу, што страх ёсць тады, калі цёмны і няма святла, калі ёсць дыскусія і з'яўляецца гэта святло, то і страхаў менш. Праблема пра тое, што я пачынала, што мы не размаўляем паміж сабой і на жаль, тое, што я назіраю, не тое, што нас пачалі заўважаць, нас пачалі неяк спісваць на другія пазіцыі. Вось гэта небяспечна, таму што на сённяшні дзень мы нацыя без дзяржавы, і гэта вельмі страшна. Мы бездзяржаўнікі. Безумоўна, штосьці там на мапе яшчэ засталося, але гэта таксама даволі умоўнае. Суверэнітэта ў краіне няма. І мы ў даволі слабой пазіцыі, і чамусьці суседзі не толькі, ведаеш, дапамагаюць, але для мяне вельмі занепакоіла тая сітуацыя, канферэнцыя, якая адбывалася 10 год таму назад, калі сабралі не гісторыкаў, а прадстаўнікоў, скажам, Новай Беларусі, там нейкіх дзеячоў, нейкіх палітолагаў, і з імі размаўлялі гэта ўсё літоўцы, што давайце прызнавайце, як я разумею, што нашу рацыю станов, як кажуць. Але так нельга, пра такія рэчы мусяць размаўляць гісторыкі, дыскутаваць, і даваць свае аргументы. Мне гэта нагадала стварэнне часоў БНР і УНР,
калі гэта было каротка, але таксама відаць такая нестабільная сітуацыя, і калі беларуская дэлегацыя паехала да украінскай дэлегацыі, так, размаўляць пра межы, то не зусім добра падрыхтавалася, так, а украінская дэлегацыя, она была вельмі добра падрыхтаваная, і там гатова была маляваць, там, як это, чым далей рука дацягнецца, так, там, па лесе нашай і так далей. Слабай пазіцыі, слабымі палітыкамі, на жаль, слабы нацыі карыстаецца. Вось мне такая тэндэнцыя, ну, вось, даволі непакоіць. Так, як гэта... Яшчэ ведаеш, чаму я б сказала, вынішчалі ж не толькі нашу грамадзянскую супольнасць, вынішчалі не толькі палітычнай партыі, у турмах кідаюць не толькі, ведаеш, актывістаў ці звыклых людзей, але у нас вынішчалі заўсёды гістарычную навуку. І праблема ў тым, што вось ты кажаш, складаная гісторыя ёсць паміж украінцамі і паміж палякамі. Вельмі складаная гісторыя. Але месяц таму назад я трапіла тут на такую прэзентацыю эсэя украінскага гісторыка Андрей Партноў, спадзяюся, добра сказала, асіметрычная гісторыя называлась. І ён пра вось складанае дачыненне, і не толькі складанае дачыненне паміж палякамі, складана тэма, так? І вот пра гэта напісаць эсэ, так? Ну, ён, канешне, гісторык высокага палёту і гэтак далей. Я сядзела на гэтай канферэнцыі і, ведаеш, з такім натхненнем, да, нават не натхненнем, іншае слово, з зайздрасцю. Я думаю, складаная гісторыя ёсць, складанае дачыненне ёсць, але ёсць адна гістарычная школа моцная і ў палякаў, ёсць другая гістарычная школа моцная, і яны пра гэтыя складаныя тэмы могуць дыскутаваць. Няма ніякіх гістарычных школаў у Беларусі. Яны все выпаленыя, яны все знішчаныя. Ведаеш, цэлы інстытут гісторыі пры акадэміі навук. Ну, ведаеш, як кажуць, кінем гэта па задушкамі, але нават... Пра мёртвых альбо добра, альбо ніяк. Ведаеш, да? Але нават з якімі складанасцямі заўсёды сутыкаліся нашы гісторыкі, але і нават наша такая, ну, назовем гэта, не ведаю, гэта не альтэрнатыўная гісторыя, гэта неяк трэба акрэсліць па-іншаму, гісторыкі, якія не пагадзіліся, скажем, на вось гэтыя все дзяржаўныя ідэалогіі, гэтак далей, і ціхай сапы ўсё роўна рабілі сваю справу дзесяцігоддзямі. Але яны такія, ведаеш, ну, у меня ёсць да іх прэтэнзіі. Яны так, в тым сэнсе, што яны не будавалі сваіх гістарычных школаў, што яны не падтрымлівалі маладых гісторыкаў, што яны як бы не фармавалі вось... Это такое вот нешта беларускае, сялянскае. Ведаеш, вот моя хатка, і я тут агародзік сабе пасажу, а там далей хоць бур'яном парасце. Таму што я заўсёды сябе все ж таки скончыла гістарычны факультэт у Беларусі. Мне пашчасціла давучыцца амаль да 2003 года, бо в 2003 годзе, ну, я скончыла 4-м, пачалася ідэалогія. Тады ўжо пачалі все гуманітарныя навукі вельмі моцна шчаміць, а я яшчэ як бы той час схапіла, калі яшчэ нейкі свабоды, тым больш, што гэта гістфакі. Дарэчы, пасля мяне там каток рэпрэсіяў прайшоў, калі я выпусцілася, каток рэпрэсіяў страшна прайшоў па берасцейскаму гістфаку, бо гэта як заўсёды расаднік нейкага нацыяналізму і гэтак далей. І я заўсёды здзіўлялася, ведаеш, у меня на потоку 100 человек, там, передо мной, там, я там 10-й набор, то бок уже 1000 выпустили, так, ведаеш, пасля мяне по 100 человек, а в кожным абласным горадзе па гэтых гісторыкаў, а гісторыкаў няма, адзінкі самі сабе. Я, конечно, разумею, што дзяржава не падтрымлівае, што ты, і калі ідзеш пісаць дысертацыю, ты там пішаш абы заўгодна што-небудзь, але я толькі не ведаю, там, як я смеялася заўсёды ці пра камуністычную партыю, ці пра чыгунку, так, ведаеш, такія тэмы абіраеш, бо толькі такое ты можаш абараніць. Але гэта наша трагедыя, таму што мы нават у сітуацыі, каб уступіць у дыскусію, ну, па пальцах можна пералічыць, як бы, хто гэта можа зрабіць. А так быць не можа. Цяпер ідзе вайна, і украінская гістарычная навука, яна уцягваецца вельмі моцна у еўрапейскую навуку, в еўрапейскія універсітэты адкрываюцца процьма стыпендыяў, працоўных месцаў для украінскіх навукоўцаў, тому што там ідзе вайна, і як бы гэта нямецчына, гэта і вся Еўропа, як бы гэта Амерыка. А мы зноў, ведаеш, такія самі па сябе, нікому не цікавы. І вось у нас
20 год паказаў вось гэта такая салідарнасць, так, ведаеш, але вось гэтай салідарнасці ў гістарычнай навуцы беларускай я ніколі не бачыла. Магчыма, это такая моя асабістая крыўда, тому што я хацела, можа быць навукоўцам і гісторыкам і выдаваць кнігі, але заўсёды, калі ты ідзеш такім шляхам, у цябе мусіць быць такі тутар, настаўнік, ментар, так, а лепш іх некалькі, так, з кім ты развіваеш. Я заўсёды мела такіх людзей тут у Польшчы. Заўсёды, якія штосьці ведалі пра Беларусь, лепш ведалі, горш ведалі, штосьці адкрывалі як бы разам са мной з гэтай Беларусю, пра гэту Беларусь. Але вось гэтага я, на жаль, ніколі не бачыла Беларусь. Ну, зато цяпер у Варшаве вымушана, але тым не менш прысутнічаюць знаныя беларускія гісторыкі. Ну, можа, нешта зменіцца, я спадзяюся, і я бачу, што атрымліваюць узнагароды, так, за публікацыю. Я да таго, што ментара знайсці сабе, выбраць сабе з гэтых вот людзей. Не, ну я пакуль што гляджу так, што ведаеш, пачытаць... Я ўжо сама магу быць ментарам. Пачытаць тыя кнігі, за якія яны атрымліваюць узнагароды. Ну, хутчэй бы так. Наста, два пытанні ў мяне ёсць яшчэ, якія хацелася б з табой абмеркаваць. Першае звязана таксама з гісторыяй, але і з ідэалогіяй і з палітыкай таксама. Гэта доля, лёс, месца Кастуся Каліноўскага. Я прыгадываю яшчэ до 20-го года, некалі там, калі я быў там парламенцкім журналістам і у палаце прадстаўнікоў размаўляў з знаным дзяржаўнікам, ужо тады дзяржаўнікам, гісторыкам Марзулюком, але ўжо тады ён мне пачаў закідаваць тэзы пра тое, што Каліноўскі ж ён не беларус, і не беларускае гэта было паўстанне, а польскае. Но гэта не было трендам, але ўжо тады гэта закідывалася. Цяпер прапаганда шыльмуе Каліноўскага і ў хвосты ў грыву, як кажуць. Там ужо даходзіць да таго, што хутка і вуліцу Кастуся Каліноўскага ў Мінску перайменуюць, каб, крый Божа, нідзе ўзгадкі не было. Гэта з аднаго боку. Ну, зразумела, чаму дзейнічае там гэтая беларуская лукашэнкаўская прапаганда пасля таго, як пашлі адпаведныя закіды з Масквы. Але мы і тут бачым, здавалася б, знаны у незалежнай дзяржаве свабодны гісторык беларускага паходжання з польскім пашпартам Олег Латышонак, які таксама нам расказвае пра тое, што і Каліноўскі быў не тое, каб беларусы беларускія інтарэсы пераследаваў, і ўвогуле гэта была трагедыя беларускага народу. Так што, хутка застанемся без Каліноўскага? Слухай, пытанне, адказ мы зараз пра Каліноўскага ці пра Латышонка магу на две тэмы абмеркаваць. Можна праз Каліноўскага на Латышонка ці наадварот. Так, наехаць, калі спадар Латышонак наехаў на Каліноўскага. Добра, можа пачну, ведаеш, з Каліноўскага. Каліноўскі асабіста, я як папуліст зараз гістарычнай думкі, нават так скажу, можа не навукі, думкі, я скажу так, што асабіста для мяне Каліноўскі знакавая асоба. Я калі вучылася ў 10 класе, я прачытала там мужыцкую праўду, і Каліноўскі сказаў: вяртайцеся да веры дзядоў, вось, уніяцкай. Ну, для мяне гэта было дастаткова. Ну і вера уніяцкая, это таксама там... І для мяне гэта было дастаткова, каб вярнуцца да веры дзядоў уніяцкай. Так, я не жартую, так, гэта сапраўды так адбылося. Вось, бо так сказаў Каліноўскі. А Каліноўскі для нас... Якая розніца, якой ён быў нацыянальнасці? Так, у пашпарт мы не заглянем. Ну, мы бы, калі тут селі бы ў колка з Марзулюком, хаця б я б з ім не села бы. І не ў колка, і не ў іншых месцах. Мы маглі б доўга дыскутаваць, яны б нейкія аргументы бы мне прыводзілі. Што ён, ці там паляк, ці то літовец, ці яшчэ штось іншай нацыянальнасці. Але палітычна ён сфармаваў нашу нацыю, аформіў яе палітычна, прагучала з яго вуснаў. Першы раз, так, палітычна сфармаваў нашу нацыю. Гэтага дастаткова. А хто ён быў па нацыянальнасці? У пазнейшыя перыяды, на пачатку 20-го стагоддзя, былі такія сем'і, як Івановская, Шептыцкая, калі адзін сын
дзеяч літоўскі, другі сын польскі, трэці беларускі, да я з такой сям'і, скажем, напрыканцы 20-го стагоддзя, там до пачатку 21-го адзін дзеяч украінскі, другі беларускі. Гэта нармальна. Гэта вяртаючыся таго, што ўсе мы з адной краіны Рэч Паспалітай. Таму у нас гэта вось так усё бурліць і ў розныя перыяды гэта выскоквае. Я яшчэ хачу, ведаеш, у кантэксце каліноўскага нашай дзяржавы узгадаць той факт, што была ідэя перапахавання Каліноўскага ў Беларусі, памятаеш, вось такая гучная дыскусія, і я, мабыць, была адным з тых, якіх проста крычалі вопіюшча ў Фейсбук і так далей, не рабіце гэтага. Што загодна, толькі не рабіце гэтага, нават не думайце ў тым кірунку, так? І калі ўжо быў 20-й, пазней 21 год, я тады зноў ж такі напісала, цяпер вы зразумелі, чаму гэта нельга было рабіць? Таму што бы, калі б пахавалі бы ў Беларусі, що пытанне бы ці пахавалі, то гэтыя косткі бы зараз як бы вот з чого ми починали, так і викопали би, розкидали би, так, тому що нас люблять судзіць нават пасля смерці, так. Тому жыццё трэба пражыць так, каб дыктатары і таталітарныя сістэмы цябе баяліся нават пасля смерці. Таму гэта постаць для нас важная. І я буду заўсёды на баку Каліноўскага. Я памятаю, што я калі пісала дысертацыю, я его хутчэй назвала як homo sacer, так. А памерці, аддаць сваё жыццё за іншага, гэта найвышэйшы акт этычны. І гэтым актам мерыцца ўся маральнасць. Так, ведаеш, і таму у польскай гістарыяграфіі ён быў проста хлопаманам. Ну, як бы хлопаманам, ну, любіў сялян. Вось. Яны хутчэй так палякі ўспрымаюць, што ён этнічна, ну, паляк, нават калі гэта так было, у чым праблема? У чым праблема, што ён нам вывеў нас як палітычную нацыю. А то, што адбылося ў 19-м годзе, так, перапахаванне. Ну, гэта ж цуд. Гэта такія рэчы, ведаеш, як па-за логікай, па-за нашым такім зямным жыццём. Гэта адбыўся цуд, ён зноў нас сфармаваў як палітычную нацыю, нават з таго свету, так. Гэта містыка, гэта містыка, і праз якую мы мусім яшчэ пераасэнсаваць, што даспадара Латышонка. Калі які абсалютна мае права мець сваю, як гісторыка, мець сваё меркаванне, я хацела, ведаеш, Сміцер, запытаць, вось, колькі ты гадоў у Польшы? Ну, 2 гады. 2 гады, а я 20 гадоў. А спадар Латышонак у Польшы ўсё сваё жыццё. І пражыўшы ўсё сваё жыццё ў Польшы, ён такі выбітны, выдатны беларус. Павер, гэта вельмі дарагога каштуе. І ўсё сваё жыццё ён працуе на карысць Беларусі. Я нават узгадваю, што, здаецца, у 2008 годзе, калі выходзіла сутак у Берасці, то мяне сустракаў спадар Олег Латышонак, ён акурат мы рыхтавалі яго лекцыю у Берасці пра Станіслава Балак-Балаховіча. Ну, вось, замест лекцыі я патрапіла на суткі. Вось. Але Олег Латышонак, ён мае пэўную сваю палітычную вагу, бо ён таксама, ведаеш, я выйшла з сутак, я была там 5 дзён, а ён быў за кратамі паўгады у 80-х тут. Так, досвед палітычнай барацьбы яго вельмі вялікі. Як гісторык, ён мае абсалютна права на ўсе свае тэорыі, толькі што я ўсё ж такі схіляюся да таго, каб ён таксама прымаў удзел у праграмы «Інтэрмарыум» і дыскутаваў пра гэта са сваімі калегамі. Можа, яго хтосьці пераканае, а можа, ён кагосьці пераканае ў сваіх падыходах. Дарэчы, я хацеў бы звярнуць увагу, што як Олег Латышонак, так і Наста Ільіна выказалі сваё бачанне на беларускай нацыянальнай ідэі ў свой час у праграме «Ідэя X», і абодва яны ёсць вось у гэтай кнізе нашай першай беларускай нацыянальнай ідэі, дарэчы, прызнанай экстрэмісткай. Але я да чаго гэта узгадаў пра ты акурат узгадала пра яго удзел у салідарнасці, у гэтым першым, так бы мовіць, паўстанні салідарнасці, калі ён паўгады правёў за кратамі, і тое, што гучыць таксама апошнім часам. Гэта Артём Шрайбман сфармуляваў 2 словамі.
Хаця зараз прыпісваюць гэта чамусьці Рыгору Астапеню, но Рыгор Астапеня доўга пра гэта расказваў, а Шрайбман просто канцэнтравана гэта сфармуляваў: не злаваць деда. Маўляў, трэба зараз рабіць усё так, каб цішком адседзецца, выжыць, перажыць. І тую ж самую тэзу агучваў Латышонак. Прычым і той вопыт паўстання, першага паўстання Салідарнасці пачатку 80-х ён назваў памылкай, і паўстанні беларускія ён той же самая рэвалюцыя 20-го года назваў памылкай, што не да часу, трэба было пераседзець, трэба было дачакацца. Колькі, праўда, можна было б чакаць, халера яго ведае, але тым не менш, можа, мы сапраўды жывем у часы, я выбачаюся, што я зараз ад гістарычнага да такого паліталагічнага пытання, але будеш там, як там, ёсць палітэканаміста, а ты будзеш палітгісторыкам. Що ж такі, можа, можа зараз час, калі там сапраўды не злаваць дзядоў, выжыць? Відаш, здавалася вельмі простае пытанне, яно складаецца з вельмі складаных адказаў. Па-першае, хочацца узгадаць Алеся Зарубіка, які калісьці вельмі абурыўся і сказаў: ён мне не бацька. Вось, чаму его все бацька называюць? Вот ён мне не дзед. Вот сапраўды, злаваць, не злаваць, што радаваць яго. Па-першае, ён мне не дзед, так. А па-другое... Ён сам сабе дзед. Ён сам сабе. Ну, вось у яго ёсць свае ўнукі, можа, для гэтых унучак і ўнукаў ён дзед, для мяне асабіста мне свой ёсць дзед. Ці быў. Што датычыць усёй гэтай сітуацыі, што нам рабіць? Я, ведаеш, вядоўца праграмы «Інтэрмарыум» гістарычнай. Я заўсёды смяюся, што я мушу там казаць пра мінулае, а што не здыму праграму, то я ўсё прадказваю будучыню, якая здзяйсняецца там праз пару месяцаў. Вось, што не праграма, то вось то ўсё нешта здзяйсняецца. У нас як Сергей Чалы. Я же гаварыў. Вось. Таму захочу паглядзець, але гэта сапраўды часам бывае даволі забаўна, але ў гэтым няма нічого складанага. Ты, хто маюць гістарычную адукацыю, яны так робяць, таму што ўсё гэта цыклічнае і працэсы маюць сваю пэўную логіку. Адсядзецца. Дарэчы, датычна адсядзецца, калі я не памыляюсь, калісьці нават і міністр замежных справаў Польшчы, здаецца, Радаслаў Сікорскі нейкім інтэрв'ю параіў на ражон не лезці, бо такая неспрыяльная сітуацыя, чакаць больш спрыяльнай сітуацыі. Тут ёсць свае за і супраць. Я хутчэй нават не ведаю, пагаджуся, таму што але не ў гэтым пагаджуся. Пагаджуся ў тым, што трэба берагчы сваіх людзей. Гаспадар Латышонак у сваім інтэрв'ю вельмі правільна сказаў, што вось 40 мільёнаў было там ці колькі, так, а зараз в Украіне ці пытанне, колькі засталося, бо і вайна, і выехалі, так, эміграцыя ўсё ж такі для нацыі, для этнаса, это вельмі складана. Мы яшчэ горшы, насамрэч, сітуацыі, як бы не падавалася. І таму тут варта сапраўды ў пэўным сэнсе захавацца як нацыя, як людзі. Іншая справа, што адсядзецца не атрымаецца, на жаль. Датычна паўстанняў, яны заўсёды ў кепскі час. Няма добрага часу на паўстанне. Яны заўсёды ці запозна, ці зарана. Калі скончыліся перамогай, значыцца своечасова. Вось так. І пытанне ў тым, што гэта як салідарнасць, вось, калі ваенны стан быў у 80-е гады, так, зарана, і таму такі адкат іх на некалькі дзесяцігоддзяў скінулі. Таму такая крытыка паўстання Гаспадара Латышонка 1863 года, тут цяжка не пагадзіцца, бо на 100 гадоў адкінулася. Я тут скажу страшную, але яна можа быць праўдзівая сітуацыя. 20-й год нас таксама адкінуў. Пытанне толькі на колькі, ці на пару дзесяцігоддзяў, ці рэальна на стагоддзя. І вось тут трэба ацаніць сітуацыю, што нам зрабіць, каб застацца, так, каб захавацца як нацыя, вось як выкарыстоўваць гэты стан, каб мы былі і засталіся. Ну, вось тут можна пра гэта дыскутаваць. На жаль, не ўсе разумеюць таго, што без нашай мовы як адметнасці мы проста размыемся і нас не будзе.
і таму што мы за мяжой, а вельмі хутка ось прыклад гаспадаралі Галатышонка, ён усё жыццё ў Польшы, якая цудоўная беларуская мова. Вось з гэтага ўсё пачынаецца, таму што без беларускай мовы мы разумеемся вельмі хутка за мяжой і ў межах сваёй краіны, і там няма, ці то вельмі мала зноў ж такі гучыць. Але ўсё ў такіх варунках складаных, што я разумею, можна выйсці на вуліцу, адгрэбсці за беларускую мову. Але гэта не значыцца, што не трэба вучыць дзяцей размаўляць па-беларуску. Ну да, сапраўды, з аднаго боку я цалкам згодны, з другого боку можна падумаць, калі б не было паўстання Касцюшкі, ці было б паўстанне Каліноўскага. Калі б не было паўстання Каліноўскага, ці была б Беларуская Народная Рэспубліка. А калі б не было БНР, то ці было б потым увогуле Беларусь як дзяржава? Я скажу так, што 2020 год ён вельмі важны у нашай гісторыі Беларусі, для нашай нацыі вельмі важны. Магчыма, калі б яго не было б, то б у нас уже як нацыя магло бы не быць. Так, то есть мы пра свае вось засведчылі, што мы нацыя народу ў 2020 годзе, хаця маглі быць як літоўцы больш спрытнымі, больш самаарганізаванымі, больш амбітнымі і больш адважнымі, таму што вось літоўцы не заўсёды адважныя, і як бы яны гэтага дасягнулі ў 91 годзе, а мы проста гэта дасягнулі на паперцы, так, і гэта наша асноўная праблема. Але 20 год для нас гэта такая, ведаеш, пячатка, што мы ёсць, быў, ёсць, буду. І вось я ўсё ж такі спадзяюся, што буду. Не пагажуся ў інтэрв'ю, яку даў наша Ніве гаспадар Галатышонак, што вось украінцы зрабілі, вось не туды свярнулі, не так пайшлі, трэба было залагоджваць твою ўсходнюю пачвару, як бы, і гуляць па яе правілах. Я не пагажуся, таму што вайна была па любым выпадку. Мы дапамаглі вельмі моцна ўкраіне, таму што мы далі ёй 2 гады, каб яны падрыхтаваліся да гэтай вайны, разумелі яны ці не. ЗСУ разумела, таму што ЗСУ стваралася з 14 года Парашэнкам, Залужным, і вайскоўцы разумелі, яны гэты час выкарысталі. Безумоўна, не было падрыхтаванае грамадства, якое збіралася ехаць на шашлыкі ў траўні месяца, так, але вайскоўцы рыхтаваліся, і вось гэты час, гэта дзякуючы беларусам, яны выйгралі яшчэ 2 гады, бо калі б не гэта мора нашага пратэсту акіяна, то Пуцін бы пайшоў бы яшчэ раней. Я, ведаеш, у маёй сям'і у меня быў бацька, украінскі дзеяч, скажем, на моцных украінскіх патрыятычных пазіцыях, які чакаў вайну, што яна будзе заўтра, што Пуцін нападзе на Украіну з першага дня, як Пуцін стаў прэзідэнтам. От кожны дзень ён чакаў, што от вайна будзе. Кожны дзень ён пераконваў усіх, што вайна будзе. Ну, на гэта можна было бы глядзець па-рознаму, акрамя таго, што мой дзед, таксама ён уже не жыве, савецкі жаўнер, беларус, поўнасцю як бы хомасаветікус, які 25 гадоў праслужыў у Савецкім Саюзе, гаварыў тое самае, вайна будзе, так бы, як бы, таму што рускія, расейцы гэтага не адпусцяць. Это, ведаеш, 2 абсалютных розных света, так, унікальна, так, але казалі пра адно і тое ж. Гэта было непазбежна, таму што безумоўна, Крэмль хоча, каб такія марыянеткі, як Лукашенко, сядзелі, ну, дзе толькі можна, так, і калі гэта алігархат, які кантралюецца, ці нейкім чынам залежыць ад Масквы, так, на такое ён можа пайсці. На нейкія іншыя рэформы, калі мы хочам, каб яны жыць у сваёй дзяржаве, Расія на гэта ніколі не дазволіць. І тут наша вялікая праблема, што Захад, ён таксама не вучыць гісторыю, так, ведаеш. Яны, скажем, брытанцы і французы, яны навучыліся неяк размаўляць пра сваю складаную гісторыю. Вось добры прыклад. Калісьці мы так мусім паміж сабой навучыцца, столькі стагоддзяў ваявалі, а зараз спакойна пра гэта гавораць. Але што брытанцы, што французы, што немцы, яны абсалютна не вынеслі урокі з гісторыі 20-го стагоддзя. Яны ўсё жывуць нейкімі надзевамі, спадзевамі, што там Расія, як гаспадар Галатышонак, калі б імперыя засталася, вось тады бы, можа быць, яна была б такая, ну, дваранская, шляхетная, гэтак далей. Безумоўна, это вялікая трагедыя, што прыйшлі абарванцы бальшавікі, як бы, і ўсіх пад нож знішчылі, але і імперыя
мусіць, ведаеш, так як у стасунках трэба сысці, як бы, а расійская імперія, она все не можа сысці. Брытыйская імперія, она сышла, як бы, ў нябыт, французская імперія, она сышла ў нябыт. Я ў Амерыцы на канферэнцыі нейкую жорсткую дыскусію мела з адным дарадцам Салівана, тому што ён там расказваў на канферэнцыі, вось, інтарэсы Расіі ў Манголіі, інтарэсы Расіі там. Я кажу, слухайце, вы зараз гучыце такое ражанне, як мы абмяркоўвалі інтарэсы Трэцяга рэйха там, інтарэсы Трэцяга рэйха сям. Як бы гэта краіна, якая распачала Трэцюю сусветную вайну. Таму як бы у той гібриднай ці не гібриднай форме гэта ўжо іншае пытанне. Але ніхто не збіраецца яе спыняць, тому што, ведаеш, гэта расійская імперія, якая я так патлумачыла, яна можа называцца расійская імперія, яна можа называцца Савецкім Саюзам, яна можа называцца Расійскай Федэрацыяй, але гэта ўсцяж імперія. І пакуль будзе акцэптацыя на гэту імперію вось у такім стане, ну вось столькі і будзем мы з гэтым барыкацца яшчэ там, не веду, дзесяцігоддзі, стагоддзя. Спадзяюся, што за гады. Вось, што гэта нават на дзесяцігоддзі не расцягнецца. Але я не ведаю, што ўжо трэба зрабіць, каб неяк вочы рэальна адчыніліся. Спадар Алтушонак вельмі правільна сказаў, да, у гэтым інтэрв'ю, што Францыя можа казаць, што войскі пашлі, абяцаць шмат, так, але калі войскі пойдуць, гэта палякі пойдуць, а не французы. І тут я з ім пагаджаюся акурат. Ну што ж, сапраўды, можна шмат гаварыць пра тое, што зліць не зліць, злаваць ці не, дарэмна ці не дарэмна, своечасова ці не своечасова, адно дакладна. Вот гэта былі такія крокі ў любым выпадку, ці пацверджанне, ці такая, як ты кажаш, пячатка, што мы ёсць, што мы як нацыя ёсць. А не было б таго ж паўстання Каліноўскага, не было б БНР, не было б 20-го года, не было б гэтай пячаткі пастаўлена, яшчэ невядома, ці засталіся б мы вот як нацыя, ці вот расцірушыліся б. Я спадзяюся, і застанемся. Дзякуй вялікі. Наста Іліна, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся, не пропускайте программу Насты на Белсате, не забывайтеся подписаться на YouTube канал Еврорада, калі для вас это бяспечна. Націскайце на званочак, расшэрвайце, каментуйце, пішыце свае пытанні, будьце з намі і жыве Беларусь. Жыве вечна.